Тоже неправильно. Дах, лесвіца, а побач некалькі дзесяткаў елак і туй. Цяпер сапраўдны прыгожы астравок з пітной вадой. А яшчэ год таму дарогу да крыніцы маглі падказаць толькі старажылы. Вакол былі адны зараснікі. Добраўпарадкаваць крыніцу ў вёсцы Бялёва, помнік прыроды гідралагічнага значэння, ініцыятыва Брэсцкага абласнога камітэта прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Каменецкий райисполком поддержал эту инициативу. К этой акции подключилось много служб района и области. Это Брестский лесхоз, БРСМ, дорожная также служба, сельскохозяйственные предприятия. То есть можно сказать, что в этом роднике есть частичка труда очень многих жителей Каменецкого района. И мы этому очень рады, потому что будет бережное отношение к этому роднику. Сёння ў Брэсцкай вобласці каля 100 крыніц, больш за ўсё іх у Баранавіцкім, Камянецкім і Пінскім раёнах, амаль усе з питной водой. В текущем году под эгидой Министерства природных ресурсов и охраны окружающей среды было проведено ряд акций и конкурсов, направленных на благоустройство, поддержание родников в чистом, красивом состоянии. И очень приятно то, что по результатам республиканских конкурсов Барановичский район и город Барановичи работы заняли первое и второе место. Часам дастаткова праехаць усяго некалькі кіламетраў, каб пераканацца ў прыгажосці нашай прыроды. Пазнаёміцца з крынічкай у Бялёва ці адкрыць яе для сябе па-новаму раюць Ганна Буйкевіч, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».